спраўляюць калядкі, каб усяго было ў дастатку. Свята каляд, каб кожны ў доме быў рад. Вось прыкладна так кажуць пра каляды на Беларусі ў нас. І я прачытала гэта вось у такой кніжцы. Але калядныя сімвалы, калядныя святы фіксаваліся не толькі ў вуснай народнай творчасці, былі, безумоўна, і на посцілках, і на вышываных сюжэтах беларускіх майстрых адлюстраваны калядныя сімвалы. Найперш гэта, канешне, паганская багіня каляда. Яе вызначалі звычайна як жанчыну, жаночую постаць. Альбо пад калядой мелі на ўвазе такія розныя разеткі там з кветкамі ці з некімі там яблычкамі, некімі яшчэ фруктамі, то бок тое, што паказвае дабрабыт, багацце. Таксама сімвалам калядаў быў певень. Па традыцыі пеўня трэба было пусціць у хлеў, каб ён адтуль выгнаў усю нячыстую сілу. Ну і агулам певень гэта такі завадатар, ён усю вёску падымае, ну і абуджае, і на каляды таксама абуджае. Сімвал калядаў гэта сонейка, бо каляды прыходзяцца якраз на час зімовага сонцастаяння. Ужо пасля каляд дзень пачынае прыбываць, а ноч рабіцца хоць на хвілечку, але карацейшай. Таму сонейка таксама было адным з калядных сімвалаў, которые з'яўляліся на нашых вышыванках альбо посцілках. Майстрыхі кажуць, што калі гэтыя сімвалы памясціць на рушнікі, на посцілкі ці на абрусы, то гэта будзе азначаць, што ў доме усяго будзе ў дастатку.